ранку! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Салют! А ви ведаєте, який сьогодні день? Які? Цудоўны, летні! Канікули протягуються. Ага! Гэта зразумела. А чым незвычайны сённяшні дзень? Я нічого незвичайного пакуль не адчула. А ты, Лесик? І я не поспів зрозуміти. Може, Соніка сьогодні світить як-небудь незвичайно? Думаю, што Соніка сёння падорыць нам вельмі цёплы дзень. Але яно кожны дзень радуе нас сваім цяплом. І гэта значыць, што нічога незвычайнага няма. Тады што мела на ўвазе Біята? Сябры, а вы адчулі што-небудзь незвычайнае і святочнае? Так. Наші глядачі дають розныя цікавыя адказы. І што гэта значыць? Амаль у кожнага гледача нейкае свята, і нешта незвычайнае ўжо адбылося, а ў мяне не. Лесик, не сумуй. Сёння дзень, калі сумаваць нельга. Бията, ты скажи лепш, што сумаваць сёння забараняецца. Правильно. Объявляю всем, что сегодня день без суму и день здійснення жаданняў. Что? Ой. Кася, дороженька, что с тобой? Ты чаму прытомнасць губляеш? Лови тебе толькі. А што мне яшчэ рабіць, калі вы мяне такой навіной агаломшылі? Скажи докладней, чым мы тебе так здзівілі? А тым, што сёння дзень здзяйснення жаданняў, а я не падрыхтавалася. А як жа да гэтага рыхтавацца? Жаданне, Кася, калі хоча, тады і здзяйсняецца. Не, мне трэба, каб здзяйснялася тое, што я хачу і калі хачу. І там неабходна вялікі спіс падрыхтаваць. Няхай Кася рыхтуецца, а мы пакуль мультфільм паглядзім. Мультфільм? Здаецца, адно жаданне ў мяне ўжо здзейснілася. Вось і цудоўна. Давайте глядзець. Давайте. Кася, ты ў нататнікі будзеш жаданні записываць? Ці пісаць сачыненне, як праходзяць мае канікулы. Цудоўны занятак. Калі пачаць з самай раніцы, вялікі раман можна да вечара напісаць. Смейцеся. А я вось свае жаданні ў гэтыя нататнікі запішу, і кожнае будзе пад нумарам. Малайчына, Кася, да ўсяго так грунтоўна падыходзіш. А яшчэ я напішу час, калі буду чакаць здзяйснення сваіх жаданняў. Ты хочаш, каб яны ўсе адначасова здзейсніліся? Не, так не цікава. Я хочу по-другому. Каб адно здзейснілася адразу пасля добраранка, другое праз паўгадзінкі, а трэцяе у абед. Ну ты придумала, Касечка. Самі ж мне сказалі, што сёння дзень незвычайны, а да ўсяго незвычайнага трэба быць добра падрыхтаваным. Кася, я цябе сёння не пазнаю. А чаму? Што са мной не так? Усё так, але гэта Лесік звычайна ўсё акуратна запісвае, аналізуе, а потым выніка чакае. А я чым горшая за яго? Нічым, ты такая ж цудоўная. Проста заўсёды ўсё так хутка робіш, не разважаючы доўга. Але калі справа тычыцца жаданняў, я мяняюся, станаўлюся сур'ёзным прафесарам. Ух ты, Кася прафесар. І самы знакаміты прафесар, калі хто яшчэ не ведаў. Прабачце, прафесар Кася, не будзем вас адрываць ад важнай справы. Вы, прафесар, складайце свой спіс жаданняў, а мы з Біятай пакуль пагуляем. Гуляйце. І ўсіх нашых гледачоў мы запрашаем да нас далучыцца. Мы будем загадваць слова, гаварыць колькі ў ім літар і даваць невялікія падказкі. А вы адказваеце, калі ласка. І першае слово загадаю я. У ім будзе 5 літар. І пачну з падказак. Яна дапамагае вырасціць добры ураджай. І кветкам без яе ніяк. Здагадаліся? Вельмі складанае заданне ты, Лесик, придумаў. Давай падказку. Кася, ты ж сваімі жаданнямі займалася. А цяпер маё жаданне адгадаць гэтае складанае слова. Вядома, далучайся, калі хочаш. Добра, слухайце яшчэ падказкі. Калі яе няма, на дапамогу можа прыйсці звычайны слон. Вось гэта слово, дык слова нам Лесік загадаў. А я пачынаю здагадвацца. І сама гатова даць яшчэ адну падказку. Цікава паслухаць. Яна дапамагае
толькі калі ў ёй ёсць вада. Усе здагадаліся, якое слово загадаў наш Лесік? Адкажу разам з нашымі гледачамі. Гэта лейка. Сябры, адразу пасля праграмы не забудзьцеся паліць свае хатнія вазоны і праверце, ці не трэба дапамагчы кветкам у двары. А зараз давайте зробім невялікую паузу і паглядзім працяг мультфільма. Моё жаданне здзейснілася! Правда? Ага. Ты хацела, каб з'явіліся прыгожыя кветкі? Менавіта так. Адчуваеце, які цудоўны водар ад іх? Я ж не просто сказала, што сёння незвычайны дзень. Усё, вы тут наступнае слово адгадваеце, а я буду свае жаданні прыдумваць. Мне таксама хочацца, каб яны здзейсніліся. Як хочаш, Лесік, і я загадваю слова. Яно таксама з 5 літар. Без яго бывае вельмі сумна. І з ім нічога не страшна. З ім цудоўна фатаграфавацца і катацца на ровары. І рыхтаваць для яго падарункі. Усе здагадаліся, што за слова загадала Б'ята? 5 літар. Ну, здагадаўся? Лесік. 5 літр. Б'ята загадала мяне? Усё правільна, але наша слова сябр. А сябр гэта і ты, Лесік, і кожны з нашых гледачоў. Да таго ж, усе нашы гледачы не проста сябры, а самыя лепшыя нашы сябры. З вамі заўсёды весела, і вы такія дапытлівыя і разумныя. І вы нам дапамагаеце ствараць цудоўную раніцу. І гэта ж цудоўна! А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін цікавы мультфільм. Б'ята, гэта лісты ў дабраранак прыходзяць. Так, нашы сябры падказваюць, што цікавага будзе адбывацца ў іх гарадах і вёсках. А некаторыя дзяўчынкі і хлопчыкі зараз адпачываюць у дзіцячых аздараўленчых лагерах. І яны запрашаюць нас у госці. Дзякуй вялікі. Вядома, адразу да ўсіх мы завітаць не зможам, але да некаторых абавязкова зазірнем. Да каго? Няхай будзе сакрэт. Хтосьці вельмі марыць паціснуць лапу вядучым дабраранка. Вось сёння гэта жаданне, магчыма, і здзейсніцца. А ўсім, каго мы не ўбачым асабіста, нагадваем, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу зранку. У нашым дабраранку! Не праспіце!